Вітаем вас, шаноўнае спадарства! Мы зноўку прывезлі вам казку пра дзівосы леткаўскія. Чакалі? Тос. Даўно гэта пачалося, тады, калі славянскі бог Пярун жывы быў. Лічыўся ён грозным уладаром маланак, абаронцам праўды і справядлівасці, смелым барацьбітом супраць зла і цемры. Ляціць па небе залатая калясніца, запрыжаная залатагрывымі канямі. Сядзіць у ёй прыгажун Пярун з вогненнымі стрэламі. Паліцай разбівае абледзянелыя хмары, выпускаючы на зямлю жыватворную вільгаць, якую схавалі цёмныя сілы. З надыходам халадоў грозная зброя выпадае з рук. Засынае Пярун мёртвым сном. Усю зіму спіць бог-грамаўнік, ахутаны хмарамі. Толькі з надыходам вясны зноў ажывае і раскалвае маланкамі навакольныя хмары. Аплыняючы дажджамі маці-зямельку, выводзіць з-за аблокаў сонца і з яго дапамогай абуджае прыроду ад зімовай спячкі. Людзі шанавалі гэтага суровага бога і кожную вясну ўладкоўвалі ў яго гонар свята. Свет змяніўся. Надышлі новыя стагоддзі, але памяць аб слаўным богу засталася жывая ў сэрцах людзей. Ты страдаю зося, ой, люли, даю зося. Это не пестрала, доброго молодца, ой, люли, доброго молодца. А потом молодцу некому плакать, ой, люли, некому плакать. А матка старенька, сестра маленька, ой, люли, сестра маленька. А жена молода, каля города, ой, люли, каля города. А где мать плачет, там рака тяче, ой, люли, там рака тяче. Эти сестриченька, там криниченька, ой, люли, там кринича. А где жена плачет, там росиня ой, люли, там росиня. Асобнае месца сярод веснавых абрадаў беларусаў займае ваджэнне і пахаванне стралы. Гэта найстаражытнейшы абрад нашага рэгіёна. Абрад яшчэ з дахрысціянскага часу спраўляўся на Веткаўшчыне, захаваўся і да нашых дзён. Мы даведаліся пра гэты абрад даўно і з малых гадоў удзельнічаем у ім. А хто мы такія? Запытаецеся вы. Мы нашчадкі чараўнікоў веткаўскіх. Мы удзельнікі фальклорнага гурта «Спадчына» з вёскі Стаўбун Веткаўскага раёна. Мы навучэнцы Веткаўскага цэнтра творчасці дзяцей і моладзі. Мы прывезлі вам нізкі ўклон з гасціннай веткаўскай зямлі і магічна абрадавыя песні. Дазналіся мы. пра гэты абрад ад нашых зямлячак, якія з'яўляюцца ахоўніцамі і носьбітамі народнай традыцыі. Яны перадаюць нам веды, мову, песні. Вось яны. Светлана Ивановна Парашченко, Валентина Петровна Мартян и Надея Евгеновна Маслова. На шостой неделе от Пасхи, у чацвер, это Вознесение считается, страла это наша деревенская. Вот. И эту песню, что на страву, поют, хоть как детей пели. Но раньше и пели. На работу бабы шли с песнями с работы. Особенно доярки, как там вот в краю коровы, едут на машинах, поют. Любо это было. Апраналіся и водили, тады ж и делать по улицах водили. Примерно вот когда нас соберутся с прогулка, а бабы с прогулкой позбираются. И с того краю, и тогда уже идут с краю, у краю до магазин. Потым усе збіраюцца ў цэнтры вёскі і заводзяць агульны кругавы карагод пад спяванне стралы. Я скакала, плясала Против милого двора. Ой, люли, калина, люли, ягода моя. Потеряла ключи. зеленелага жыта. Там зноў водзяць карагоды і спяваюць абрадавыя песні. А затым наша галоўная спявачка Святлана Іванаўна заклікае хаваць стралу. Ну, давайце, дзяўчаткі і жанчынкі, захаваем стралу. Прымі, зямелька, ад нас грошы, а нам пашлі ураджай харошы. Вот пайшоў ты сёння, Госпадзе, на небеса, цягні наша жыта за каласа. А мы ў святой зямельцы кладзём клад, грошы, каб быў ва ўсім свеце ураджай харошы. Прымі, зямелька, дара і майго, каб былі добрымі адзін да аднаго, каб не ведалі мы злосці і жылі ў весялосці. Каб жылі мы ў міры і згодзе і не хварэлі ў гэтым годзе. А каб здароўя ўсім набрацца, трэба ў жыце багачацца. Пасля выканання абраду кожная жанчына зрывае па 9 жытнёвых каласоў і несе іх дадому. Каласы гэтыя маюць вялікую магічную перунову сілу. Ну, каласкі зрываюць, ложаць, гавораць, ад гразы. Так за іконы ложаць, 9 каласкоў за ікону ложаць, і яно ляжыць год. Тры каласкі вешаюць у хлеў, каб засцерагчы хатнюю жывёлу ад хвароб. Яшчэ тры каласкі кладуць у чырвоны кут за абразы на дапамогу ў розных сямейных сітуацыях. Калі дзіця сурочылі, то каласкамі іх злёгку сцёбаюць з усіх бакоў, а потым кладуць каласкі ў калыску. Іх кладуць і пад падушку, калі не праходзіць галаўны боль. Хочам адзначыць, што абряд ваджэння і пахавання стралы ў вёсцы Стаўбун не перарываўся ніколі. Вадзілі стралу і ў ваеннае ліхалецце, і ў савецкі час. Не напалохаў ні Чарнобыль, ні кавід. Та з детства, не знаю, з вяков у вякі. Ще і ми малые були, і баби, і дяди, ще Бог знає. Як світ насуществовал, так и стралу это начали возить. Так усяды водили. Я же маленькая еще была, помню, как водили. И по сегодняшний год, еще и сегодня тоже водить же будем. Я сама каждый год водила. Колись корову пастили, мы так я все боялась, чтобы на шерсти не попала корову пастить. То сразу не попадет. Мы еще тогда считаю, большие, чтобы они были по 80 и по 70 коров, по 60 и по 30, тогда уже было все. Буду считать, ну, слава Богу, ни разу на шерсти не попала. І ў гэтым годзе мы аддадзім пашану мудрасці і веры нашых продкаў і зноўку павядзем стралу. Адбудзецца гэта 21 траўня на ўшэсце. Запрашаем усіх прыехаць у гэты дзень да нас, у вёску Стаўбун Веткаўскага раёна, Павадзіць карагоды, Закапаць сваю стралу. Загадаць сваё самае патаемнае жаданне. І падчас абраду, як заўсёды, кропля дажджу упала на зямлю. Зямля напаіла зярно. Зярно стало хлебам, а хлеб стаў песняй. А калі хлеб і песня ёсць, жыццё не згасне. Ну вось мы і здзейснілі свой абрад, закапалі, захавалі стралу. Запрашаем вас усіх у гэтым годзе да нас. Ну і што, загадалі ўсе свае жаданні, якія абавязкова споўняцца, здзейсняцца. Ну што, дзяўчаткі, пойдем домой. А домой мы ходим с песней. Какую песню запоем? А давайце «Ой, у лузе туман». Давайте. Ну, пойдемте домой. О,